Касметычны рамонт гульнявых залаў, дадатковыя трэнажоры і новы інвентар. Дзіцяча-юнацкая спартыўная школа нумар 2 да чарговага навучальнага года падрыхтавалася ўсебакова. Як і летась, неабходныя гаспадарчыя работы тут правялі за ўласныя сродкі, але сёлета бюджэтная падтрымка аказалася прыярытэтнай. Произведен ремонт спортивного оборудования, полностью произведен ремонт тренажерного зала, установлено новое оборудование в тренажерном зале, новые беговые дорожки, велосипеды. Все современное и все то, что будет радовать. Другая городская спортшкола развивается по 5 напрамках: баскетбол, волейбол, гандбол, шахматы и теннис. Менавіта з развіццём дзіцячага тэніса, якім у Пінску займаецца больш за 100 дзяцей, у апошні час існавала пэўная няяснасць. У гораду, дзе ўжо некалькі дзясяткаў гадоў існуюць летнія тэнісныя корты, была надзвычай неабходна крытая гульнявая пляцоўка. Як стала вядома, яе будаўніцтва нарэшце падтрымана на ўсіх узроўнях. Як, дарэчы, рэканструкцыя плавальнага басейна спецыялізаванай дзіцяча-юнацкай школы Олимпийского резерву. В 2018 году аварийные колонны укрепили, балку, кровлю, капитальный ремонт кровли сделали, отмостку. В этом году, значит, выделили там 200 тысяч нам. На эти деньги сделали проект. Уже полностью капитальный ремонт здания, то есть начиная от фасада, все помещения, отделка, водоснабжение, канализация, отопление, полностью все будут переделывать. Другая чарга рэканструкцыі пачнецца ў наступным годзе. Пакуль удасканальваецца праектна-каштарысная дакументацыя, у планах набыццё абсталявання для водаачысткі. Сродкі на басейн выдаткаваны бюджэтныя. На ўдасканаленне матэрыяльнай базы спортшкол сёлета было вырашана выдаткаваць амаль 40 тысяч рублёў. Укомплектованность наших школ по спортивному инвентарю составляет на сегодняшний день 95%. То есть многие школы 100 выполняют, по 5-му зешору есть еще, нужно докупить определенный спортинвентарь. Неабходны інвентар атрымала сёлета і трэцяя спортшкола. Так званая Пінская футбольная акадэмія, адчыненая амаль 5 гадоў таму, сёння знаходзіцца на балансе горада. У сваю чаргу школу, дзе сёння займаецца 340 дзяцей ад 8 да 17 гадоў, матэрыяльна падтрымлівае і яе спонсар. За кошт яго прыведзены ў парадак натуральны газон і набыты новы аўтобус. На сённяшні дзень створаная ў Пінску футбольная база лічыцца адной з лепшых у Еўропе. Татьяна Будгусаим, Людмила Салдзина, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».